У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, ось так хутка одно свято за одним. І сьогодні чергове свято Святої Сім'ї Єзуса, Марії і Юзефа. Отзначаем свято Святой Сім'ї і молимся за наши семьи, просим о Божьем благословении. Сегодня еще есть одна нагода так само святкаваць нам тое, што ў нашу вялікую парафіяльную сям'ю мы прымем новага члена гэтай супольнасці. Будзе падчас гэтай святой імшы таксама хрост, і пасля яго таксама будзе магчымасць усім сужанцам, якія атрымалі гэтае благасловенне ў касцёле, якія прынялі гэты сакрамент сужанства, будзе магчымасць аднавіць свае сужанскія абяцанні. Дорогие бацькі, якое імя вы выбрали для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце у Касцёла Божага для Міланы? Дорогие бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христос? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці, выконваць іх абавязак? Мілана, Касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад імя яго я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Молимся. Боже, Ты даў нам святую сям'ю як прыклад. Учыні, просім, каб мы, звучаныя ўзаемнай любоўю, наследавалі яе цноты ў нашых сем'ях і праз гэта дасягнулі вечнай радасці ў Тваім нябесным доме. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і вавадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги мудрости Сираха. Пан узвысіў айца перад дзецьмі, і маці даў уладу над сынамі.
Хто шануе айца, той чыніць уміласцівленне за грахі. А хто шануе маці сваю, той быццам скарбы збірае. Хто шануе айца, той будзе цешыцца дзяцьмі. І ў дзень малітвы сваёй будзе пачуты. Хто шануе айца, будзе доўга жыць. А хто паслухмяны пану, той будзе пацехай для маці сваёй. Дзіця, падтрымлівай айца свайго ў старасці і не засмучай яго ў жыцці ягоным. Калі нават пакіне яго розум, будзь паблажлівым, не пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы. Бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленнем за грахі твае. Гэта Слова Божае. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен плацы рук своих будешь споживать. Будешь счастливый, добра тебе будет. Счастливый кожный, кто боится Пана. Жонка твоя, як урожайная виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокол стола твоего. Счастливый кожный, кто боится Пана. Вось так буде благословленный человек, який боится Пана. Няхай благословит тебе Пан Сиону, и убачиш добробыт Єрусалема во все дни життя свого. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Читання послання святого апостола Павла до Колосянам. Браты, апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і ўмілаваныя, у шчырую міласэрнасць, дабрыню, пакору, лагоднасць, даўгацярплівасць, церпячы аднаго і даруючы сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду. Як Пан дараваў вам, так і вы. А пад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць павязю дасканаласці. І няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Христова, да якога вы пакліканыя ў адным целе, і будьце удзячнымі. Слова Христа няхай жыве ў вас ва ўсей паўнаце, за ўсёй мудрасцю, навучайце і настаўляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што вы не рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса, дзякуючы праз Яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцесь мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будьце суровымі да іх. Дзеці, будьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйся дзяцей вашых, каб яны не падалі духам.
Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Няхай володарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа няхай живе у вас во усей полноте. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Єрусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю у Єрусалім на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, заставося дзіця Езус у Єрусаліме. І не заўважылі гэтага ягоныя бацькі, думаючы, што ён ідзе з падарожнымі. Прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Єрусалім, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся і сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэтак? Вось отец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго вы мяне шукалі? Ці ж вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» Але яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І пайшоўшы з імі, прыйшоў у Назарет і быў ім паслухмяны, а маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа узрастаў у мудрасці, у гадах, у ласцы ў Бога і ў людзей. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе слово накіроўвае нашы думкі у першую чаргу на тое, што адбывалася ў святой сям'і. Ось у гэтай сям'і, якой нарадзіўся Езус. І першае, што кажа евангеліст Лука сёння, гэта тое, што яго бацькі штогод прыходзілі на свята Пасхі ў святыню, каб адсвяткаваць, каб выканаць гэты абавязак, каб аддаць належную хвалу і праслаўленне Богу. І гэта вось таксама можа быць сёння навукай для кожнага з нашых сем'яў, каб мы ў нашых сем'ях мелі, можа, каб Бог быў на першым месцы. І у гэтым слове, вось, якое сёння пачулі, таксама заданне для вас, бацькі, якія просіце для свайго дзіцяці, для Міланы хросту. На вас вось менавіта ляжыць гэты абавязак, каб перадаць веру. Калісьці ў старажытным касцёле хрост прымалі толькі дарослыя, гэты хрост адбываўся, прыгатаванне да гэтага хросту адбывалася шмат гадоў. Сёння, калі вы прыходзіце ў святыню і просіце для Міланы хросту, то таксама складаеце перад Богам абяцанне, што мы будзем пераказваць гэтую веру. Мы пра шмат гадоў будзем выхоўваць Мілану ў веры. І таксама вось на вас, хростны, я не ведаю, можа, вам паабяцалі, што вы войдзеце проста ў сям'ю і будзеце такімі сябрамі, але на вас таксама ёсць гэты абавязак.
Гэта не азначае абавязак таго, што будзеце прыязджаць толькі на дзень нараджэння Міланы і дарыць падарунак. Але таксама кажаце, што так, мы з'яўляемся хроснымі бацькамі і будзем пераказваць веру, будзем дапамагаць бацькам, бо менавіта пра гэта кажуць нам сённяшнія абрады. Хрысціяне менавіта таму пачалі хрысціць сваіх дзяцей, таму адышлі, ну не да канца адышлі, але гэтая практыка хросту дарослых неяк зменшылася, а сталі хрысціць больш дзяцей, таму што хочуць перадаць сваім дзецям самае дарагое, самае важнае, тое, што найбольш каштоўнае, а менавіта веру ўжо ад самого дзяцінства, веру, якая ёсць у сям'і. І гэта вось таксама заданне для кожнай хрысціянскай сям'і перадаць веру сваім дзецям, перадаць тое, што самае галоўнае. Усе сем'і, якія сёння муж і жонка, якія будуць аднаўляць гэтыя сужанскія абяцанні, будуць аднаўляць тое, што адзін аднаму перад Богам абяцалі у сакраменце шлюбу, у сакраменце сужанства. Прыгадайце сабе гэты абавязак. Я заўсёды кажу падчас шлюбу, што цяпер ты муж, цяпер ты жонка, маеш таксама абавязак за свайго мужа, за сваю жонку перад Богам, што прывядзеш яго да неба, што прывядзеш яе да неба. Маеш гэты абавязак да збаўлення не толькі сябе, але і за свайго мужа, за свайго жонку, бо Бог у цябе запытаецца, што ты зрабіў, што ты зрабіла, каб твой муж, каб твая жонка сталі святымі. Гэтае вось пакліканне да святасці у святой сям'і, у гэтым узоры гэтай святой сям'і, хай натхняе нас сёння менавіта, але таксама праз усё нашае жыццё, каб мы імкнуліся менавіта да збаўлення. І збаўлення, ведаеце, не толькі такога нашага асабістага, бо ў небе нас будзе шмат, я ў гэтым перакананы, а збаўлення ў супольнасці, збаўлення разам са сваімі блізкімі. Аман. Зараз паўстанем. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прымае ласку хросту, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала яго усыноўленым дзіцём і было яму мілым. Цябе просім. Молімся да Пана, каб падроджанае з вады і Духа Святога яно заўсёды жыло ў гэтым духу і было для людзей прыкладам новага жыцця. Цябе просім. Молімся да Пана, каб, выконваючы запаведзі Хрыста, яно заўсёды трывала ў яго любові і адважна абвяшчала Евангелие. Цябе просім. Молімся да Пана, каб бацькі хросныя навучылі гэтае дзіця спазнаць Бога і любіць яго і бліжніх. Цябе просім. Молімся да Пана, каб мы тут прысутнылі, давалі гэтаму дзіцяці сведчанне сваёй веры. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўля, святы Отец Піо, святы Казімір, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа неправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам пребывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа небачнай моцы, Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога Хросту. На пачатку свету Твой Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патупу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой Сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку прылілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання Ён наказаў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент Хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага». Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз Хрост пахаваны разам з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дорогие бацькі і хросныя, запрашаю вас на сярэдзіну касцёла, каб вы перад усёй супольнасцю адракліся ад зла і вызналі вашую веру. Ну, смелей на сярэдзіну, не бойцеся. Дорогие бацькі і хросныя, праз сакрамент Хросту прынесенае вам і дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны Хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае Хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў воскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэння грахоў, у воскрешэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце вы, каб Мілана прыняла Хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі?
Милана, я тебе хрещу у імя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Усемагутны Бог Отец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб Ты, далучаная да Яго народа, пребывала у Христе святару, пророку і валадару на жыццё вечнае. Мілана, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогою слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Прыміце святло Христа. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Маем у супольнасці у сям'і новага члена, гэта таксама радасць для ўсёй нашай парафіяльнай сям'і. Вось Мілана таксама радуецца. Цяпер запрашаю, калі ласка, усіх, хто прыняў гэты сакрамент сужанства, зараз выйсці на сярэдзіну касцёла. Мужы, калі ласка, вось тут, з правага боку, запрашаю усіх. Хто хоча аднавіць, канешне, вось гэтыя абяцанні. Можа, ёсць такія, хто не хочуць, але запрашаю усіх. Мужы з правага боку, жонкі вось з левага боку. Вось тут з майго боку, з правага, так. Ой, нас шмат. Цяпер, калі ласка, мужы, працяніце рукам жонку, толькі кожны сваей, так? Тут неяк папуталіся, я ўжо не ведаю. Ну, яшчэ не ўсе знайшліся. Гледзячы адзін аднаму ў вочы, калі ласка, адказвайце гэтыя словы, паўтарайце тыя словы, якія адказвайце на пытанні, якія я буду вам задаваць. Дарагія сужанцы, пры заключэнні сужанства вы звучыліся адно з адным у Христе на ўсё жыццё. Абяцалі любіць і шанаваць адно аднаго да канца жыцця. Цяпер перад касцёлам выкажыце, перад абліччам Бога і касцёла выкажыце гатоўнасць аднавіць сужанскія абяцанні.
Ці хочаце вы яшчэ больш дасканала любіць адно аднаго, наследуючы любоў Хрыста, які даў за вас жыццё? Ці хочаце вы шанаваць адно аднаго яшчэ больш і жыць у дасканалай сужанскай вернасці? Ці хочаце вы падтрымліваць адно аднаго ў шчасці і няшчасці, у здароўі і хваробе да канца вашага жыцця? Усемагутны Бог, ад якога паходзяць усе нашы добрыя памкненні, няхай умацуе вашую волю і адорыць вас сваёй ласкай, каб вы заставаліся вернымі сваім сужанскім абяцанням і былі годныя атрымаць вечнае жыццё. Аман. Калі ласка, вяртайцеся на свае месцы, працягваем літургію. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, складаючи Табе гэтую ахвяру умилостивлення, покорно Тебе просим, каб параз заступніцтва Богородицы Панны и святого Юзефа Ты одарил наши семьи Твою ласкою и супокоем, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён, нябачнае спрадвечнае слово, з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе, народжаны перад вякамі пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, небо і зямля, поўны
Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. У добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто у ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет,
усілякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христе. Табе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне. Але скажи толькі слова, і будзе раздароблена душа моя.
Молимся. Милосердный Ойче, Ты умацаваў нас нябесным сакраментам. Учыні, просім, каб мы верно наследовали прыклад святой сям'і. І пасля клопатаў гэтага веку разам з ёй удзельнічалі ў радасці вечнай. Праз Христа, Пана нашага. Присядьте яшчэ, калі ласка, паслухаем аб'явы. Дорогие браты и сестры, у Христе віншуем вас со святом Божьего народжения. Нехай новонародженный Откупитель умацоўвае вашу веру, надзею и любовь. Вялікія дзякуй кожнаму з вас за дапамогу, за ахвяру на карысць касцёла кляштара. Дзякуй усім, хто дапамагаў у арганізацыі урачыстасці Божага нараджэння. Няхай вам Бог адудзячыць паводле вашай дабраты. На гэтым тыдні вяртаемся да раскладу, які быў у міновы, у звычайны перыяд. Гэта значыць, што ў панядзелак застаецца святая імша о 18 гадзіне, раніцай ад аўторка да суботы о 8 і о 18 гадзіне. Панядзелак 27 снежня свята святога Яна Апостала Евангеліста, як некаторыя таксама ведаюць, памятаюць, што ёсць у гэты дзень традыцыя свячэння благословлення віна. У аўторак 28 снежня гэта свята святых немаўлят. Пятніца 31 снежня ўспамін святога Сільвестра, першага папы. У гэты дзень святая імша будзе о 8 гадзіне раніцай, і увага святой імшы о 18 гадзіне не будзе вечарам. О 21 гадзіне пачынаецца выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і перапрашальнае набажэнства на завяршэнне года. За ўдзел у гэтым набажэнстве можна атрымаць поўны адпуст пры звычайных умовах. Это значыць стан асвячальнай ласкі, малітва у інтэнцыях, якіх моліцца папа Францішак. І о 22 гадзіне святая імша, імша падзякі, імша просьбы таксама аб Божым благословенні на наступны год, але гэта імша будзе о 22 гадзіне. Я думаю, што паспееце яшчэ таксама вярнуцца за навагодні стол. О 22 гадзіне будзем маліцца гэтай імшой. Таксама у суботу 1 студзеня гэта урачыстасць святой Богородицы Марыі. І гэтая урачыстасць абавязковая. Нагадваем, што святая імша у нашым касцёле будзе о 12 гадзіне і о 18. Ну, я думаю, той, хто будзе святкаваць таксама Новы год, то паспееце яшчэ. І вось можна будзе час, каб паспаць, і можна прыйсці вечарам. Таксама 12 і 18. У сувязі з трываючай пандэміяй каранавірусу, як мы ўжо абвяшчалі раней, што пастырскі візіт у нашай парафіі будзе адбывацца інакш. Усіх, хто жадае прыняць нашых братоў з візітам, просім паведаміць у закрыстыі альбо парафіяльнай краме свае дадзеныя. Ну і таксама вялікая просьба зрабіць гэта ўжо да Новага года, да 1 студзеня, каб пасля Новага года мы маглі таксама ўжо распачаць гэты візіт, ўжо каб усё было запланавана. Яшчэ адно ёсць паведамленне канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі на святасць сям'і, духавенству, кансакраваным асобам, свецкім вернікам і ўсім людзям добрай волі. У першую нядзелю пасля урачыстасці нараджэння Пана каталіцкі касцёл адзначае свята святой сям'і, якое адначасова з'яўляецца святам усіх сем'яў. Бо слова «сям'я» – гэта агульнае імя найсвяцейшай сям'і з Назарэту і кожнай сям'і. Сям'я паходзіць ад Бога і вядзе да Бога. Гэта свята пачало адзначацца ў розных краінах з 18 стагоддзя і было зацверджана папам Львом XIII. Па рашэнні папы Бенедыкта XV яно пачало адзначацца ва ўсім касцёле. Такім чынам касцёл паказвае сужанства як прастору асвячэння і месца, дзе адбываюцца вялікія рэчы. Адна з такіх вялікіх рэчаў – гэта духоўнае ўстанаўленне, якое многія з вас здзейснілі 9 месяцаў таму ва ўрачыстасць звеставання Пана. Вы, якія датрывалі да канца, ведаеце, як нялёгка заставацца паслядоўнымі і непарушнымі,
каб стрымаць абяцанне маліцца ў інтэнцыі дзіцяці, што знаходзіцца ва ўлонні маці і якому пагражае небяспека аборту. Ваша адвага абвяргае хлусню гэтага свету, які кажа, што зямля нібыта перанаселена. Сёння ў свята сям'ёй сям'і мы хочам падзякаваць вам за адкрытасць і адвагу у падтрымцы жыцця ад зачацця ажно да натуральнай смерці. Стоячы на парозе новага 2022 года, які неўзабаве распачнецца, мы жадаем, каб ён прынёс хрысціянскім сем'ям новыя сілы для служэння жыццю чалавечай асобы. Няхай усім гэтым намаганням і ініцыятывам спадарожнічае нашае пастырскае богослаўленне, якое ад усяго сэрца вам удзяляем. Падпісаліся каталіцкія біскупы Беларусі, біскуп Олег Буткевіч, біскуп Віцебскі, старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі, Антоній Дем'яна, Дем'янка, Антоній Дем'янка, біскуп Пінскі, старшыня рады па справах сям'і Мінск 19 снежня гэтага года. Усіх вас яшчэ раз віншую са святам Божага нараджэння, са святам святой сям'і. Віншуем Мілану і бацькоў, хрёстных, усіх, хто таксама аднавіў сёння гэтыя абяцанні. Хай Божае благаслаўленне спадарожнічае вам гэтыя дні, ну і ўсё вашае жыццё. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святы. Идите у супокоя Христа. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, супраць спакусаў і пастак злога духа.